На тренировочной базе под Киевом новобранцы добраахвотніцкага батальону «Донбасс» сфармавалі новые боевые подразделения. Кіраўніцтва батальону звярнулася до командования Национальной гвардии Украины и министра внутренних справаў с просьбой датэрмінова отправить подмацаванне ў Донецкую область. А ў сувязі з тым, што ў рэзерве ёсць больш за 1500 добраахвотнікаў, командир Донбассу попросил сфармаваць новый батальон «Донбасс-2». Сярод бойцоў Донбассу аб'ектыў адшукаў беларуса. Баец па мянушцы Зубр хавае свой твар, імя ды іншую інфармацыю, што могуць скарыстаць супраць яго альбо ягоных блізкіх. Голас таксама папрасіў змяніць. Тое, што я тут дапамагаю цэльнасць Украіны захоўваць і украінскаму народу ў цэлым, нейкая карысць будзе і нашаму народу. Какая-то польза приносит и для нашего народа. Таких добраахвотнікаў з Беларусі і Расіі у батальёне каля 60, але адразу уступіць у адно з самых вядомых падраздзяленняў Нацгвардыі немагчыма. Трэба украінскае грамадзянства альбо від на жыхарства. Белорусы и граждане России, которые имеют вид на жительство, оформляются у нас в качестве служащих. Батальён воюе не за грошы, заробку тут просто няма. Воююць за светлую ідэю. Свабодная Украіна як дом для ўсіх свабодных грамадзянаў, незалежна ад нацыянальнасці. Бойцы не украінцы кажуць, што адчуваюць сябе сярод сваіх. Мы действительно братские народы, и в годину вот этих тяжелых испытаний многие из них хотят быть со своими братьями. Украінцы сталі казаць аб сапраўдным братэрстве з беларусамі яшчэ падчас Майдану, куды паехалі нашыя суайчыннікі. І пасля смерці Михаіла Жизнеўскага, аднаго з першых забітых спецназам майданаўцаў. А для многіх беларусаў Майдан стаў той кропкай, дзе здзейснілася мара аб свабодзе, забітай дубінкамі на нашых плошчах. Вось чаго нам бракавала. Камусьці цяжка, кагосьці б'юць. Украінцы адразу ідуць туды, дзе б'юць і ратуюць свайго. У нас гэтага дакладна не было. У нас их вот точно не было. Цяпер жа на базе под Киевом бойцы батальёну Нацгвардыі вучацца біць тэрарыстаў. Я зрабіў свой выбар. Хутчэй за ўсё на радзіме буду лічыцца злачынцам, але мы зробім нейкія юрыдычныя формы для таго, каб гэта не было злачынствам. Але ёсць і беларусы, што выбралі бок сепаратыстаў. Наталлю, дзяўчыну ў форме з чырвона-зялёным сцягам, знайшлі пад Славянскам працаўнікі камсамольскай праўды. До приезда в Славянск я жила в Беларуси. В Минской области, город Борисов. На улице Трусова. У некаторых беларусаў нават ёсць медалі за Крым. Я за единую Украину от Львова и до Львова. Остальное отдадим полякам. Ну и Черниговскую область, конечно, надо Гомельской присоединить. У меня там невеста. Так і выходзіць. Вайна нібыта чужая, а воююць усе свае. Марцін Ярскі, Аб'ектыў.